Улады ў рукі маладым. Новым старшынёй Бешанковіцкага райвыканкама прызначаны 38-гадовы Андрей Булаўкін. За яго кандыдатуру прагаласавалі народныя абраннікі на 13-й пазачарговай сесіі Бешанковіцкага раённага савета дэпутатаў. Пасведчанне і віншаванне з прызначэннем на пасаду кіраўнік атрымаў ад губернатара Віцебскай вобласці Мікалая Шарснёва. Падрабязнасці ў рэпартажы Сергея Місурагіна. Бешанковіцкі раён знаходзіўся без кіраўніка з мая, і гэта не ішло на карысць агульнай справе. Не выпадкова, што па выніках работы за паўгоддзя раён не выканаў асноўныя паказчыкі, і тым не менш час выправіць сітуацыю ёсць. Новым кіраўніком прызначаны 38-гадовы Андрей Булаўкін. Раней ён займаў пасаду намесніка начальніка раённага ўправлення па сельскай гаспадарцы і харчаванні. Вытворчасць сельгаспрадукцыі з'яўляецца асноўнай спецыялізацыяй раёна, і можна сказаць, што кіраўнік трапіў у роднае асяроддзе. Андрэя Булаўкіна характарызуе павышаная патрабавальнасць, у яго добрыя арганізатарскія здольнасці. Старшыня аблвыканкама Мікалай Шарснёў нацэліў новага кіраўніка працаваць на перспектыву. У ідэале зрабіць раён недатацыйным. Для гэтага трэба прымаць узважлівыя рашэнні, разумна ўкладваць грошы. Паказуха нікому не патрэбна. Мне нужна работа реальная, и я эту работу буду оценивать по тем показателям, о которых я сказал. Прежде всего, мы создали условия. Остаются люди в регионе, созданы рабочие места, созданы условия для зарабатывания денег. Есть соцкультсфера, есть ребенку где развлекаться, заниматься, получать образование и так далее. Вот и все, больше ничего не надо. Бешанковіцкі раён невялікі па тэрыторыі, але гэта ніякім чынам не ўплывае на маштаб задач, якія прыйдзецца рашаць новаму кіраўніку. Павышэнне аб'ёму выпуску сельгаспрадукцыі, развіццё сярэдняга і малога бізнесу, замацаванне маладых спецыялістаў у вёсцы, добраўпарадкаванне і навядзенне парадку на зямлі. Але першачарговай задачай з'яўляецца сёлетняя уборочная кампанія. Поставил задачи губернатор, поставил задачи президент нашей республики. Значит, в первую очередь это уборочная кампания, чтобы завершить в срок, не подвести ни президента нашего, ни главу нашей области. Видно на урожай в этом сезоне планируем получить на 15-20% зерновых, в частности, культур. Зерна больше, чем в прошлом году. Пасля завяршэння сесіі ў прыватнай размове губернатар пажадаў новаму кіраўніку плённай працы на новай пасадзе, паабяцаў падтрымку з боку ўлады і нагадаў, што іспытаюцца старшыні сур'ёзна. Сергей Місурагін, Леонид Табола, навіны Бешанковічы.